Я пакрыўдзілася. Вы ўсе тут як згаварыліся і не паважаеце мяне, а я, між іншым, разумнейшая за вас усіх разам узятых. Такія думкі штодня круцяцца ў галаве ганарлівага чалавека. Ну і як з гэтым жыць, скажыце? Перамагаць? Не ўсіх вакол, а сваю ўласную пыху. Ёсць шмат спосабаў, правераных яшчэ да нас з вамі. Ну што, будзем ратаваць гэту ганарлівую, пакуль не наламала тут дроваў. Давайте разам, запрашаю. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я, Тацяна Немчанінава, рада вам і вельмі ўдзячная за водгукі. Шмат іх прыйшло на цыкл перадач пра стасункі з мужам. Некаторых дзяўчат абурыла неабходнасць разумець і выконваць яго патрэбы. Многім складана захапляцца мужам, ставіць яго цэнтрам свайго жыцця. Дык вось сёння здымем напружанне ў гэтым пытанні. Усё добра ў меру. Муж не Бог. І хоць сказана, як царква падпарадкоўваецца Хрысту, так і жонкі сваім мужам, памятаем, што і над мужам, і над табой стаіць Господ. Калі патрэбы мужа не адпавядаюць Божаму закону, ты не павінна слухацца і выконваць яго благія жаданні. Далей, захапленне – гэта не ідалапаклонства. Мы размаўляем пра здаровую ўдзячнасць. Было б добра заўважаць, што муж робіць для сям'і, падкрэсліваць гэта, не прымаць як само сабой. Гаворка не пра п'едэстал для мужа. Хрысціянскі псіхолог Генры Клауд кажа: «Нам патрэбна любоў, а не захапленне. Вось дзе нарцысізм выкрыўляе жаданні. Людзі не былі створаныя, каб ім пакланяліся». Гэта вельмі слушная папраўка. Не падпітваць нарцысізм, а з любоўю ставіцца да мужа. Тады без цяжкасцяў знойдзеце, за што яго хваліць. А захапленне для галачкі спараджае ганарлівасць і пыху. Пра іх і разважаем сёння. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Спачатку давайце размяжуем. Ганарлівасць і гонар – гэта розныя рэчы. Гонар дапамагае рухацца да сваіх мэтаў, падкрэслівае каштоўнасць чагосьці ці кагосьці. Ён дае самапавагу. А ганарлівасць, наадварот, забірае сілы і дэматывуе. Як пісаў сацыяльны псіхолог і псіхааналітык Эрых Фром, ганарлівасць узнікае праз крыўды і прыніжэнні, як праява нелюбові да сябе, няўпэўненасць, страх негатыўнай ацэнкі навакольнымі. Ганарліваму чалавеку усе павінны па факце яго існавання, павінны даваць увагу, прызнаваць яго лепшым за іншых, абслугоўваць. Ён жа абясцэньвае іншых людзей, не просіць і не прымае дапамогу, лічыць, што сам справіцца лепш. Я зараз выступлю ў ролі слоўніка сінонімаў. Ганарысты чалавек фанаберысты, пыхлівы, эгоістычны, несправядлівы, пагардлівы. Ён верыць у сваю выключнасць і унікальнасць. Як распазнаць ганарыстасць? Ганарлівы пераўзносіцца над людзьмі, прыніжаючы іншых. Часта асуджае, дае няпрошаныя парады, не давярае людзям. Насамрэч, ганарысты чалавек пакутуе, ён няшчасны, пыха раз'ядае яго знутры. Ён пачынае шкадаваць сябе і думаць, што яго не шануюць, адмаўляецца дараваць, каб іншыя людзі былі ў правіне перад ім. Чым небяспечная ганарлівасць? Пыха абмяжоўвае развіццё чалавека ці ўвогуле спыняе яго. Такія людзі цяжка паддаюцца навучанню. Яны не жадаюць змяніць свой лад мыслення і прыняць праўду, бо гэта змушае прызнаць, што яны не мелі рацыі.
Ганарлівасць негатыўна ўплывае на ўсю сістэму нашых зносінаў з Богам, з людзьмі, на адносіны паміж мужам і жонкай, паміж бацькамі і дзецьмі, працадаўцам і працаўніком, настаўнікам і вучнем. Ганарлівасць шэпча, што ўсе вакол не вартыя цябе і прымушае разрываць адносіны, верачы, што ты пацярпелы бок. Такая схема паўтараецца і ў наступных адносінах. Пыхлівыя лепш за ўсіх ведаюць, як лепш і правільней. Раздаюць парады і навязваюць сваё бачанне, замест таго, каб знайсці, чаму можна навучыцца ў іншых людзей. Яны не прызнаюць сваю няправасць і не просяць прабачэння. Часам такія людзі хаваюцца пад маскай добразычлівасці, але яны дапамагаюць з вышыні, падкрэсліваючы сваю перавагу, чакаюць бурнай падзякі. Ганарлівасць можа прывесці да страты сям'і, сяброў, поўнай адзіноты, але нават не гэта самае страшнае. Самаўпэўнены чалавек верыць, што ён усё можа і што ўсяго дасягае сам. Яму проста неабходна адчуваць сваю ўсемагутнасць. І вось тут галоўная пастка. Ганарлівасць лічыцца найбольш небяспечным грахом, бо ў адрозненне ад іншых цягне чалавека не да цялесных задавальненняў, а да асалоды усведамляць уласную значнасць і вывышацца над людзьмі. Такому чалавеку невыносна ўпакорвацца Божай волі і прызнаваць уладу над сабой. Як пазбавіцца ад ганарэстасці? Пра гэта паразмаўляем пасля музычнай паўзы. Я кажу да Господа, ты мой припинок. Я кажу да Господа, ти заслона моя. Я кажу да Господа, ти мой припинок. Я кажу да Господа, ти заслона моя. Я кажу да Господа, ти мой припинок. Я кажу да Господа, ти заслона моя. Я кажу да Господа, ти мой припинок. Я кажу да Господа, ти заслона моя. Не боюся в темры мору, страхов ночи стрелу в день. И кажу спокойно гору, что ты ходишь тут як тень. Господь мой, моя надея, так меня он возлюбил, что всякие злодеи на меня не мають сил. Я кажу да Господа, ти мой припинок. Я кажу да Господа, ти заслона моя. Я кажу да Господа, ти мой припинок. Я кажу да Господа, ти заслона моя. Я кажу да Господа, ти мой припинок. Я кажу да Господа, ти заслона моя. Я кажу да Господа, ти мой припинок. Я кажу да Господа, ти заслона моя. Не подыйде ко мне пошасть и несчастье обойде. Буду Господа я крикать, и он меня не подведе. Он насытить долгим веком, благословление дай свое. Я счастливым человеком проживу все житье. Не боюся в темры мору, страхов ночи стрелу в день. И кажу спокойно гору, что ты ходишь тут як тень. Господь мой, моя надея, так меня он возлюбил, что всякие злодеи на меня не мають сил. Я кажу да Господа, ти мой припинок. Я кажу да Господа, ти заслона моя. Я кажу да Господа, ти мой припинок. Я кажу да Господа, ти заслона моя. Я кажу да Господа, ти мой припинок. Я кажу да Господа, ти заслона моя. Я кажу да Господа, ти мой припинок. Я кажу да Господа,
У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Гэта перадача жанчыны надзеі. І тут мы шукаем адказ на пытанне, як пазбавіцца ад такой разбуральнай рысы, як ганарлівасць. Абмяркуем магчымыя практыкі і здабудзем глыбокія перамены думак і паводзінаў у Бібліі. Чаму ганарыстасць гэта кепска? Бо так казаў Ісус. Вось яго цытата з Евангелія ад Марка 7, 20-23. І сказаў: «Тое, што выходзіць з чалавека, яно апаганьвае яго, бо знутра, з сэрца чалавека выходзяць благія думкі, чужалоства, распуснасць, забойствы, крадзяжы, хцівасць, зласлівасць, подступ, бессаромнасць, злое вока, блюзнерства, пыха, глупота». У першай частцы праграмы мы часцей выкарыстоўвалі слова «ганарлівасць», а цяпер будзем апераваць словам «пыха». Бо ўсё, што ў свеце, пажаданне цела і пажаданне вачэй і пыха жыццёвая не ёсць ад айца, але ад свету. Чытаем у першым пасланні апостала Яна. Справа ў тым, што чалавек самаўпэўнены лічыць усе жыццёвыя дабраславенні сваімі заслугамі. Насамрэч, і сям'ю, і кар'еру, і грошы, і здароўе, усё, што мы маем па міласці Господа. Так, магчыма, вы прыклалі нямала намаганняў, каб быць там, дзе вы зараз знаходзіцеся, і ў гэтым ёсць вашая заслуга, але паверце, калі б Бог не захацеў вам даць гэта, не дасягнулі б, як бы ні стараліся. Багатым у цяперашнім веку загадвай, каб яны не думалі шмат пра сябе і спадзяваліся не на багацце няпэўнае, але на Бога жывога, які дае нам багата ўсё дзеля прыемнасці. Першае пасланне да Тимофея 6:17. А што наконт сонца, якое ўзыходзіць кожную раніцу над вашай галавой? Наконт паветра, якое вы ўдыхаеце кожную секунду? Наконт таго, што вы нарадзіліся на гэтай зямлі і пражылі ўжо столькі гадоў? Якая ў гэтым вашая заслуга? Ці не варта быць удзячным за такія простыя, але неабходныя рэчы? Біблія паказвае нам не адну гісторыю чалавечага падзення праз ганарлівасць. І прычына менавіта ў тым, што дасягнуўшы пэўных вышынь, чалавек пачынае шмат пра сябе думаць і забываецца на Бога, які гэта яму даў. На пашах сваіх яны насыціліся і ўзганарылася сэрца іхняе, і яны забыліся пра мяне. Чытаем у кнізе прарока Осіі. Бабілонская вежа – гэта самы, што ні на ёсць сімвал чалавечай ганарлівасці. Людзі вырашылі збудаваць высачэзную вежу, каб узнесці сябе да нябёсаў, да ўзроўню Бога. Але Бог кажа праз прарока Ісаю: «Я, Господ, гэта імя маё і славы маёй я не аддам іншаму, і хвалы маёй ідалам. Спявайце Господу спеў новы, хвалу ягоную з канцоў зямлі. Няхай аддаюць славу Господу і хвалу ягоную абвяшчаюць на астравах». Бог не дазволіў людзям праслаўляць саміх сябе і паслаў ім розныя мовы. Яны перасталі разумець адзін аднога і вымушаныя былі спыніць ганарлівае будаўніцтва. Чаму так? Чаму Богу патрэбная яго слава і чаму ён не хоча дзяліцца ёй з намі? Таму што мы не можам вынесці яе. Таму што слава спараджае грэх. Ганарлівасць разбурае нас і нашае жыццё. А Бог бязгрэшны, адзіны, каго не псуе слава, таму яна і належыць яму. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Калі пыха ягоная падымецца да неба і галава ягоная дакранецца да хмараў, як гной прападзе ён, і тыя, што бачылі яго, спытаюцца, дзе ён. З кнігі Йова. Самы дзейсны лек ад пыхі знаходзім у 29 раздзеле прыповесцяў. Пыха чалавека прыніжае яго, а пакорлівы духам здабудзе славу. Супрацьлегласць ганарлівасці – пакора. Такім ёсць сам збаўца. У Евангеліі ад Мацвея 11:29 Ісус кажа: «Вазьміце ярмо маё на сябе і навучыцеся ад мяне,
бо я ціхі і пакорнага сэрца, і знойдзеце супачынак душам вашым». Ён сапраўды паказаў нам вялікі прыклад пакоры сваім зямным жыццём. «Навучыцеся ад мяне і знойдзеце супачынак душам вашым». Што гэта азначае на практыцы? Спыняйце сябе, калі хочаце кагосьці асудзіць. Нагадвайце сабе, што кожны чалавек змагаецца ў бітве, пра якую мы нічога не ведаем. Вучыцеся захапляцца станоўчымі якасцямі іншых людзей і рабіць ім кампліменты. Прызнайце патрэбу ў іншых людзях і прасіце ў іх дапамогі. Звяртайцеся па парады. Падумайце, ці ўмееце прызнаваць свае памылкі і прасіць прабачэння. Спытайце ў блізкіх, як вы сябе паводзіце. Памятайце, што на памылках вучацца. Не трэба старацца здавацца лепш, чым вы ёсць насамрэч. Ідэальнага чалавека не існуе. Не бойцеся, што падумаюць пра вас людзі. Перамагайце страх перад людзьмі страхам перад Богам. Гэта адзінае, што павінна вас клапаціць. Будьце адкрытым для зваротнай сувязі. Прымайце крытыку з падзякай, але не затрымлівайце сваю ўвагу ні на ёй, ні на пахвальбе. Як сказана ў прыповесцях, перад загубай ідзе пыхлівасць, і перад падзеннем дух ганарысты. Лепш скарыцца духам з пакорнымі, чым дзяліць здабычу з пыхліўцамі. Не шукайце сваёй славы, бо слава гэтага свету няправедная, яна разбурае душу. Усякі ж, хто узвысіць сябе, паніжаны будзе, а хто паніжае сябе, будзе ўзвышаны. Калі вучні Ісуса высвятлялі паміж сабой, хто з іх большы, Ісус даў адзін правільны адказ. Калі хто хоча быць першым, няхай будзе з усіх апошнім і служыцелем для ўсіх. Ён сам, настаўнік, збаўца, сын Божы, узяўся вымыць ногі простым зямным рыбакам, земляробам, мытніку, якога ўвогуле не паважалі ў грамадстве. Пётр нават абурыўся: «Не абмыеш ног маіх давеку». Настолькі прыніжальным гэта выглядала для Ісуса. Але ён паказаў ім і нам з вамі прыклад сапраўднай велічнасці ў служэнні іншым. Далей ён будзе адкінуты грамадствам і тым самым Пятром, які казаў ніколі, будзе пагарджаны, абсмеяны, збіты, яму будуць пляваць у твар і ўрэшце рэшт прыкалоціць цвікамі да дрэва як злодзея. Ісус вытрымаў максімальнае прыніжэнне, каб выйсці з яго пераможцам. Калі б Божага Сына не прынеслі ў ахвяру, мы б не атрымалі даравання сваіх грахоў. Так, стаўшыся самым прыніжаным, ён узвялічыўся да нябёсаў. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць, не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Шчаслівыя ціхія, бо яны возьмуць у спадчыну зямлю, папярэджваў Ісус у нагорнай пропаведзі. Ціхія, рахманыя, пакорлівыя. У канцы гісторыі гэтага свету, калі Бог ачысціць яго агнём, усе свавольныя і тыя, якія робяць нягоднасць, будуць як салома і спаліць іх дзень, які надыходзіць, а зямлю успадкаемяць ціхія. Свавольныя — гэта тыя ж ганарліўцы, якія думаюць, што я хачу атрымаць ад гэтага жыцця, замест таго, каб думаць, чаго ад мяне хоча Бог. Галоўная якасць ганарлівасці — гэта варожасць да Бога, калі ты шукаеш не яго волі, а сваёй. Але вось парадокс. Наша воля ў супрацьстаянні Божай толькі і робіць, што дапамагае нам быць ненасытнымі. Колькі б не дасягалі мэтаў, колькі б не спраўджвалі жаданняў, апетыт не спыняецца, душа не насычаецца. І гэта менавіта тая сіла, з дапамогай якой чалавекам кіруе д'ябал. Цар Саул стаў ворагам Давіда праз ганарлівасць. Ён зайздросціў яму, калі натоўпы ізраільцянак спявалі «Саул перамог тысячы, а Давід дзясяткі тысяч». Ірад засмуціўся, калі Ірадыяда папрасіла прынесці галаву Яна Хрысціцеля на місе. Але ў той момант ён думаў, што падумаюць людзі, якія сабраліся святкаваць яго дзень народзінаў і пры якіх ён прысягнуў даць дзяўчынцы, чаго б яна не папрасіла. Пілат не хацеў укрыжоўваць Ісуса. «Я не знаходжу аніякае віны ў гэтым чалавеку», — сказаў ён.
Але думка, што падумае пра мяне народ, які патрабуе гэтага, прымусіла яго здзейсніць злачынства. Калі ў нашых душах пасяляецца пыха, мы губляем сваю незалежнасць і становімся рабамі людскога меркавання. Але мы можам абраць пакору, прымірыўшыся з тымі, на каго крыўдавалі і каго пакрыўдзілі самі. Мы можам абраць пакору, не асуджаючы іншых людзей, дапамагаючы бескарысліва і прымаючы дапамогу ад іншых. Мы можам абраць пакору, не зайздросцячы і дзякуючы за тое, што маем. Мы можам абраць пакору, выбіраючы ісці за Богам, падпарадкоўваючы сябе Яго волі і ставячы Яго на першае месца ў нашым жыцці. Рэзюмуюць нашу сённяшнюю размову два чалавекі. Першы – самы мудры цар з усіх цароў і людзей. Другі – былы нягоднік, які палову жыцця пражыў ганарліўцам, а потым пакаяўся і прысвяціўся гарачаму служэнню Богу. Дык вось цар Саламон напісаў у кнізе прыповесцяў: «Страх перад Господам, ненавідзець ліхоту, пыху і фанаберыстасць». А апостол Павал, які пераследаваў і забіваў хрысціян, пасля свайго пакаяння напісаў: «А хто хваліцца, няхай у Господе хваліцца, бо не той варты, хто сам сябе адрэкамендоўвае, але каго адрэкамендоўвае Господ». Дарагая дзяўчынка, давай помолимся. Боже святы, прошу Тебя, открывай мою пыху, очищай мое сердце, не дазваляй мне быть ганарлівай. Дай Боже не быць залежнай ад меркавання людзей пра мяне, але хвалявацца, што пра мяне думаеш ты. Няхай кожная дзяўчынка, якая зараз моліцца разам са мной, выберэ пакору. Навучы нас, Господі, быць ціхімі і пакорнага сэрца, як ты, каб знайсці супачынак душам нашым. Уся слава прыналежыць Табе, Ісусе. Дзякуем і вывышаем. Амен. Я ничто без Твоей любови, Пане Иису, без я ничто. Я ничто без Твоей надеи, Пане Иису, без я ничто. Я лист опушний осенью спадет, я снег весною злость такая, так гину и я, але ты меня потрымаешь, як свое дитя. Моц Твоя огорнула мое сердце, Пане, и согрела душу. Бо праз нож Ты вядзеш мяне з сабою побач, взяўшы за руку. Як ліст апошні осенью спадзе, як снег весною згость такая, так гину и я, але ты мяне потрымаешь, як свое дитя. Як лист опушний осенью спадет,
Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, вы ёсць святло, якое не схаваць пад пасудзінай. Я веру ў вашу сілу перамагаць грэх, станавіцца лепш і перамяняць гэты свет. Паслухайце верш Ніны Мацяш, напісаны ў 1965 годзе. Няхай ён дапаможа знайсці ў запасах леташнюю свечку, запаліць яе наноў і асвяціць нечый шлях. Агонь уначы. Няма святла. Відаць абрыў на лініі, вятрыска круціць, нібы ашалеў. Прыклала ноч свае далоні сінія да шыб дрыжачых пад гундосы спеў. А мне утульна, нечакана хораша, прыціхшы слухаць буру і сябе, ступаць за думкай без шчымлівай горычы, як аратай за плугам пры сяўбе. Ды раптам сэрца працяло трывожнае. А што, калі з дарогі хто зблудзіў? Ці проста страшна стала падарожнаму, што ў непагадзі ён зусім адзін? Асмалак свечкі леташняй каляднае шукае ў скрынцы вобмацкам хутчэй. І вось ужо з акна майго выглядвае скупы агеньчык, добры гном начэй. Шыбуй сюды, знявераны і стомлены, тут рук сяброўскіх шчырае цяпло. І падалося мне, сам шквал надломлены быў гэтым кволым, прызыўным святлом. Калі ў сваёй дарозе, часам здрадлівай, згублю з-пад ног збалелых цвёрды грунт, я так хацела б, каб і мне здагадліва агеньчык нечае душы спагадлівай выратавальна ў вочы зазірнуў. Скарбонка. Ну вось, мае дарагія дзяўчаткі, надышоў час развітвацца на сёння. Я, Тацяна Немчанінава, шчаслівая правесці гэтыя паўгадзіны ў вашай кампаніі. Сустрэнемся праз тыдзень, а Господ будзе побач кожную хвіліну. Ён чуе вас і хоча дарыць супачынак душам нашым. Хвалю Цябе, вялікі Бог, Ты адзіны Пан, Ты свету Пан, хвалю Цябе, хваліць хачу заўжды. Хочу